Каштовне у очах Пана, смерть Його святых. Буду ходить перед Паном на землі живых. Я слуга Твой, сын слуги Твоей, Ты разорвал мои кайданы. Я принесу Тебе хвару хвалы и буду закликать имя Пана. Буду ходить перед Паном на землі живих. Я виконаю своє обіцяння перед усім Його народом. У дворах дому Пана сирот Тебе Єрусалем. Буду ходить перед Паном на землі живих. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, калі Бог за нас, хто ж супраць нас? Той, хто ўласнага сына не пашкадаваў, але аддаў яго за ўсіх нас, ці ж таксама не дасць нам разам з ім усяго? Хто будзе абвінавачваць выбраных Богам? Ці ж Бог, які апраўдае? Хто будзе асуджаць іх? Ці ж Христус, які памёр, а нават больш за тое уваскрос, знаходзіцца праваруч Бога і заступаецца за нас? Гэта Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. З облака світлого пошувся голос Отця. Это Сын мой милованный, Его слухайте. Хвала Тебе, Слово Божие. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. У той час Jezus узял Петра, Якуба и Яна и повел на высокую гору, особно их одних, и переменился перед ими. Одение ягоное осталось блескучим и вельми белым, як ни один валюшник на земле не может выбелить. И объявился им Илья с Моисеем и гутарили с Иисусом. И на это Петр сказал Иисусу: «Рабби, добре нам тут быть, тому зробим 3 шатры, один Тебе, один Моисею и один Иллі». Бо не ведал, что сказать, тому что яны спалохаліся. И з'явилося облако, якое закрыло их, и з облака почуўся голос: «Гэта сын мой умилованы, яго слухайте». И адразу, калі яны агледзеліся навокал, ужо нікога не ўбачылі апроч аднаго Езуса. Калі сыходзілі яны з гары, загадаў ім нікому не казаць, што яны бачылі, пакуль Сын чалавечы не ўваскрэсне з мёртвых. І захавалі наказ, разважаючы між сабою, што значыць уваскрэснуць. Гэта слово Пана. Похваленный Иисус Христос. Детки, можно кучнее собраться. С лавок встаем, выходим, подходим ближе и будем разважать над сегодняшним Божьим Словом. Иди, не бойся. Уважаемые дети, может, бачили такую икону, картину, якая называется «Апошняя вечера». Бачили, чули? Чули, бачили. Хто на ёй намалёваны?
Jezus i Jego uczniki. Jezus і його учні. Добре. А чому називається менавіта апошня вечера? Тому що далі Єсуса приб'ють до крижа. Ну так, але апошня вечера, тому що Пан Єсус апошні раз са сваімі вучнямі сабраўся на вячэру перад святам Пасхі, і гэты момант з'яўляецца сакраментам устанаўлення Еўхарыстыі. Апошняя вячэра, карціна вельмі прыгожая, напэўна, у нашых дамах ёсць, сімвалізуе, скажам, можа, зачастую дзесьці на кухні ці ў сталовай, дзе мы абедаем. Але хто гэту карціну намаляваў, ведаеце ці не? Такі знакаміты мастак Леонардо да Вінчы. У 15 стагоддзі была намалёваная гэта карціна. І калі Леонардо да Вінчы атрымаў гэты заказ, скажам, каб намаляваць апошнюю вячэру пана Езуса і яго вучняў, ён задумаўся адразу, з каго мне змаляваць, хто будзе, скажам, гэтым прыкладам, гэтай, скажам, мадэлью, з каго можна зрысаваць гэтых людзей, іх твары. І калі ён задумаўся, што трэба галоўнага персанажа пана Езуса намаляваць, то ён вырашыў пайсці ў касцёл, Божы дом, каб там, можа, кагосьці з людзей, хто моліцца, заўважыць, хто бы падыходзіў бы на персанаж, зрысаваць, скажам, змаляваць гэты твар пана Езуса. І прыйшоўшы ў касцёл, у храм Божы, пачуў, што падчас літургіі, падчас святой імшы спяваў мужчынскі хор. Падняўся ён на хоры, а ў нас таксама ёсць там хоры, прыкладна штосьці такое, дзе спяваў гэты хор, і заўважыў аднаго вельмі прыгожага мужчыну, якому пасля, скажам, літургіі запрапанаваў, ці ён згодны быць, скажам, такой мадэллю, каб за яго, скажам, дапамагчы намаляваць гэтую карціну. Гэты чалавек згадзіўся. Змалявалі, скажам, гэты твар, скапіравалі, і запытаў Леонардо да Вінчы, як цябе завуць? На што ён адказаў? Пётр, не памятаю фамілію ягоную, але праз нейкі час доўжылася гэта праца, не адзін год нават, некалькі гадоў рысаваў гэтую карціну Леонардо да Вінчы, і калі дайшла пара намаляваць апостала Юду, які здрадзіў пана Езуса, вельмі быў у задуме доўгі час, як мог выглядаць гэты апостал Юда, які здрадзіў пана Езуса. Ішоў па вуліцы, разважаў, і ў пэўным моманце заўважыў такую карціну, што з аднаго з бараў вывальваецца такі чалавек і гаворыць, дай мне грошай, мне не хапае, каб выпіць. На што адразу ж гэты Леонардо да Вінчы так сабе у думку і дайшоў, што ён мог бы быць, скажам, такім Юдам, які здрадзіў, бо не зусім, напэўна, добры лад жыцця вядзе. Ён згадзіўся, і калі ўжо намалявалі гэтага апостала Юду, таксама запытаў, як цябе завуць? На што ён адказаў, Пётр Бенальдзіні, успомніў ягоную фамілію, на што Леонардо да Вінчы запытаў, а ці ты калі-небудзь мне ўжо дапамагаў маляваць? Я сказаў, можа і дапамагаў, не памятаю. Гэта быў адзін і той жа чалавек, але бачым, што першы раз, калі запрапанаваў быць гэтай мадэлью, з яго змаляваць твар, то гэты чалавек вёў які вобраз жыцця? Добры, хадзіў у касцёл, удзельнічаў у хоры, спяваў, падчас літургіі, вёў добры лад жыцця. Калі, скажам, ужо другі раз сустрэўся з гэтым мастаком, то, на жаль, ягонае жыццё дзесьці у кірунку злога, дрэннага жыцця пакіравалася. Сёння ў Евангелі чуем, як пан Езус бярэ сваіх апосталаў, вучняў, колькі іх было? Колькі сёння пан Езус бярэ вучняў з сабой? 3, так? На гару Табор, дзе перамяняецца адносна іх, каб паказаць ім сваю боскасць, каб паказаць ім сваё аблічча. Яны бачылі кожны дзень пана Езуса, ягоны твар, як ён выглядаў, але менавіта, каб яны пацвердзілі сваю веру, што ён з'яўляецца Сынам Божым, каб у час, скажам, выпрабавання, у час моманту смерці пана Езуса, яны бачылі Сына Божага, што ён менавіта панёс смерць на крыжы дзеля збаўлення кожнага з нас.
Чаму вучыць сённяшняя наша гэта гісторыя пра гэтага мастака, і якога спаткаў, скажам, і гэтага чалавека, які быў, і сённяшняя менавіта Евангелие. Кожны з нас дбае, каб добра выглядаць, так? Сёння ўсе такія прыгожыя, моладзь таксама намалёваная, всё как надо. Жанчыны таксама з прычоскамі, мужчыны, хто ў кашулях. Всё прыгожа выглядаем. Святы дзень, нядзелька, прыходзім у храм Божы, добра выглядаем. Кожны з нас, напэўна, на штодзень дбае пра свой знешні выгляд. Хтосьці брыецца кожны дзень, я не брыюся. Хтосьці малюецца, але хочам добра выглядаць знешне, так? Сёння Езус нас вучыць, каб мы таксама добра выглядалі знутры, каб наша душа была добрай, Божай, міласэрнай, якая прабачае, якая любіць. Каб менавіта гэтае Божае аблічча ўжо ў нас было знутры. А гэта нам дапамагае споведь і сакрамент, якімі мы жывём Богам. Вялікі пост, які перажываем. У мінулую нядзелю не было з намі, скажам, такой сустрэчы, не размаўлялі мы з вамі, бо чыталі ліст, пісьмо ад біскупа, але сёння трошкі паразважаем. Распачалі вялікі пост, так? Бачым тут дэкарацыю такую великапостную, крыж, камні, якія сімвалізуюць менавіта муку Пана Езуса, смерць на крыжы. І касцёл нам прапануе 3 дарогі, 3 гэтыя шляхі. Мы павінны ісці, кіравацца падчас усяго Великага посту. На катэхезе ўжо размаўлялі ці не? 3 дарогі. Першая – гэта малітва, другая – што? Міласціна і вялікі, як называецца? Пост. Хорошо. Малітва адкрывае нас на адносіны з Богам. У гэты час, асаблівы час, святы час, мы павінны больш маліцца, каб узмацніць гэтыя адносіны з Богам. Міласціна, ахвярнасць, скажам, это павінна нас адкрыць на патрэбы бліжняга, на гэтыя адносіны з бліжнім, каб мы, скажам, з нашымі бліжнімі, можа, узмацнілі адносіны, каб бачылі ў кожным чалавеку нашага бліжняга, хто вакол нас, той з'яўляецца і бліжнім. Каб мы змаглі дапамагчы, можа, часам словам, можа, добрым учынкам, чым зможам. І менавіта пост, паглядзець на сябе. Ці змагу я у пэўных сваіх пастановах вытрымаць, ці маю я гэтую сілу волі, ці я застануся верны ў гэтых, скажам, сваіх дробных пастановах, каб пасля быць верным Пану Богу. Таму жадаю і сабе, і вам, каб мы заўсёды добра выглядалі знутры, каб наша душа заўсёды была чыстай, прыгожай, каб мы не толькі знешне, але і духоўна добра выглядалі, каб гэты Вялікі пост, час, асаблівы час навяртання, быў асаблівай такой пераменаў нашага жыцця і нашых сэрцаў. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Отца Всемогутнього, для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и уцеловился от Духа Святого, с Девой Марии, и стався человеком, крушованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на 3-й день воскрес в небесах. И снова прийти в упаде, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, як из Отца и Сына походить. И промовлял раз пророком, веру в один и святый католический прощение грехов,
на Бога, який своєю любов'ю єднає усіх людей у одну сім'ю, узнесем покорні молитви. Молимся за святы касцёл, каб ён у сваім навучанні раскрываў перад усімі духоўную вартасць пакаяння і ўстрымання. Цябе просім. Молимся за святароў, якія праводзяць рэкалекцыі, каб іх намаганні і малітвы прынеслі шчодры плён. Цябе просім. Молимся за хрысціянаў, якія перасталі маліцца, каб аднавілі сваю духоўную еднасць з Панам Богам. Цябе просім. Молимся за людзей, якія жывуць у нязгодзе з уласным сумленнем, каб праз сакрамент паяднання яны атрымалі ўнутраны спакой. Цябе просім. Молимся за памерлых, якім найбольш патрэбныя нашыя малітвы, каб Пан адарыў іх сваёй міласэрнасцю. Цябе просім. Молимся за ксяндза Рамана, які сёння адзначае свой дзень імянін, каб аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках і сілах на кожны дзень. Цябе просім. Молимся за нас, тут прысутных, каб мы ўмелі выкарыстаць гэты час Божай ласкі ў імкненні да хрысціянскай дасканаласці. Цябе просім. Молимся о потребных ласках и Божьем благословении, об моцным здоровье для Радзевич Ядвиги, яка сьогодні дякує Пану Богу за прожитых 87 год. Тебе просим. Почуй, Боже, наши молитвы ученика, а мы, наполненные Твоими дарами, служили Тебе с чистым сердцем, праз Христа, Пана нашего. Близко, близко, мене, мой Пане, близко, близко, чую подих Твой. Ты приходишь, докранаешься мене, лаской пробоченьем кормишь Ты душу мою. Близко, близко, мене, мой Пане, близко, близко, чую подих Твой. Ты приходишь, докранаешься мене, лаской пробоченьем кормишь Ты душу мою. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу веру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пану Бог примя веру на прославление и хвалу имя Своего. Боже, щиро просим Тебе, нехай гэтая ахвяра очистить нас от провинов и освятить души и тела Твоих верных, каб мы могли годно удельничать в великодных святах праз Христа Пана нашего. Пан с вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча Всемагутны, Вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пасля таго, як прадказаў сваю смерць вучняў, на Святой гары даў ім убачыць зянне сваёй хвалы, каб яны зразумелі, што трэба прайсці праз цярпенне, каб дасягнуць слаўнага з мёртвых паўстання, як пра гэта сведчылі закон і прарокі. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна, осанна, на вышинях, осанна, осанна, на вышинях, благословленный, кто приходит в имя Пана, осанна.
Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть и мертвое повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всему свете, удоскональ его у любові разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Александром, его допоможним біскупом Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласку дійшов з гэтага свету. І дозволь ім убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Просим Айца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть в небе, святым будь имя Твое, приди воля Царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцу нашего Иисуса Христа. Царства и моці
Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавый згодно з Твоєю волею, дарить його супокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленный, покликанный на вечеру ягоную. Пане, я не варта, аб ти увайшов до мене, але скажи тільки слова, і будь здоровий. Стискає серце обіймку, в очі не бачу шлях. Тяжко я бачу, але ти тримаєш цілий світ на руках. В тихой молитве ледь чудные слова я промовляв. Боже святий, поможи-ка, тільки криш не кидай. Вось в ограді я роблю это для тебе, бо люблю, бо безмерно тебе люблю. И замест руш я крикаю дождя окроплю, замест слов життя отдаю, бо люблю. Ще одна кропля крові, ще один
что трымает тебе на земле только крыш и мольбы людей. Любовь не помре ніколи, и давать тебе в тишине. Я чую стук сердца твоего в отказ на здраду моей любви. Ось, погляди, я роблю в этом деле тебе, бо люблю, бо безмерно тебе люблю. И замест руж я кривёй мой шлях окроплю, и замест слов життя отдаю, бо люблю, бо люблю, бо люблю. Посмотри на меня, дай мне огня, любовь разожги во мне. Иисус, посмотри на меня, дай мне огня, любовь разожги во мне. Бессмертная любовь, хотя многие вновь убивают ее. Через крест научись любить, свое сердце дарить братьям всем. Иисус, посмотри на меня, дай мне огня, любовь разожги во мне. Иисус, посмотри на меня, дай мне огня, любовь разожги во мне. Молимся. Милосердный Ойче, принявши на святейший сакрамент, дякуем Тебе за тое, что на земли нам даешь удел у житті небесным, праз Христа Пана нашего. Пане Езу, про заступництво Марии, Матери Твоей, якая народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юсафа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження, прошу Тебе у інтенціях этого ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновить, і якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, каб яны не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, якое Ти сам к этому дитяті предвизначив. Душпастерские об'яви, святоружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак Маці Божай міласэрнасці, у аўторак Маці Божай шкаплернай, у сераду благословленных мучеников з Беларусі, у чацвер нараджэння на свяцейшай Панны Марыі, у пятніцу Маці Божай Чанстахоўскай, у суботу каралева веравызнаўцаў,
а ў нядзелю о 18 гадзіне Маці Христовай. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 4 сакавіка свята святого Казіміра, апекуна нашай дыяцэзіі, святой імшы ў нашым касцёле, як у звычайны дзень, у 8, 9 і вечарам у 18:30. У парафіі першамайская адпустовая ўрачыстасць, гэта першы чацвер месяца. Молімся аб шматлікія святыя пакліканні да святарства, манаскае жыцця і місійнае служэнне. Святая гадзіна і малітва ў гэтых інтэнцыях распачнецца у 17:30. 5 сакавіка, першая пятніца месяца, ушаноўваем Найсвяцейшае сэрца Пана Езуса. Набажэнства адбудзецца ў 9 раніцы пасля супольнага ружанца. 6 сакавіка, першая субота месяца, ушаноўваем Беззаганнае сэрца Марыі. Набажэнства адбудзецца ў 9 раніцы пасля супольнага ружанца. 7 сакавіка, першая нядзеля месяца, адарацыйная, пасля святой імшы а гадзіне 9 адбудзецца выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту і адарацыя да гадзіны 13. Пасля набажэнства песні жальбы, пасля імшы і ўрачыстае благаслаўленне, а пасля адбудзецца змена ружанцовых таямніцаў. У наступную трэцюю нядзелю Вялікага посту у каталіцкім касцёле ў Беларусі традыцыйна адзначаецца нацыянальны дзень Карытас. Усе сабраныя ў наступную нядзелю ахвяраванні будуць прызначаныя на праекты дабрачыннай арганізацыі Карытас. З распачаццем Вялікага посту распачаўся таксама час велікоднай споведзі. Просім стварыць спісы хворых, якія б хацелі прыступіць да сакраменту споведзі. Таксама можна запісацца індывідуальна ў закрыстыі. Просім зрабіць гэта ў найбліжэйшы час. Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі. Дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвай. Няхай вас добры Бог узнагародзіць, даручаем вас усіх Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божаліцкай. А на тыдзень працы абавязкаў з верай прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Нехай будзе праслаўлены Найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Аминь. Нехай будзе праслаўлены Найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Аминь. Нехай будзе праслаўлены Найсвяцейшы сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и заўсёды и на веки вечные. Аминь. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Похвален Иисус Христос.